Добрый день, шановные глядачи. С вами Александр Кнырович и «Атмосфера». Поехали. Лукашенко потребует от России компенсации. Гэтым разом за взрыв терминал будования АЭС. На минулом тыдні другий блок отримал дозвол на эксплуатацию. И 12-годовая эпопея с будованием абсолютно непотребной краине атомной станции официально завершена. Ура, товарищ! Ці есть взрыв терминал? Есть. Принамсі на 2 года. Ці будзе Россия платить? Я вельми моцно сумніюся. Бо будовля станции на 90% финансовалася за кошта российского ж бюджету. Станция, яе первый блок, эксплуатуется уже 2 года. Чиновники уже отрапортовали, кольки сотни миллионов долларов яны нібыта ашадзілі. А платить за АЭС Беларусь почне только праз полгода. Гэта предугледжана додатковыми погадненнями, подписанными як раз праз подолжэнне терминов будовли. Так что гэтым разом, мабыть, схема не прокотить, не зрастецца. А в угле цікава атрымалася. Калі пачыналі будаваць станцыю, службоўцы казалі, што яна нам вельмі патрэбная, і нічога вы, дурні, не разумееце. Для вас жа шыруем. У вас жа электраэнергія патанее. Ну, праўда, не казалі наколькі. Усё так, не казалі. Пабудавалі. Не патанела. Цяпер абгрунтоўваюць тым, што трэба ж аддаваць крэдыт за гэтую самую станцыю. Што ж у выніку? Давайте палічым. У расійскім бюджэце мінус. А тут взялі на будаванне каля 8 мільярдаў долараў па вельмі нізкую адсоткавую стаўку. Што ў Беларусі? Ва ўрадзе таксама мінус. На руках непатрэбная станцыя. Крэдыт за яе аддаваць давядзецца 35 гадоў. І немагчыма куды-небудзь прадаць лішак энергіі. Адзін напрамак – Расія, але там тарыфы ў 1,5 разу таннейшы. Ты і свае энергіі дзяваць няма куды, куры не дзяўбуць. Ну а ў саміх беларусаў у кішэнях – ізноў мінус. Электраэнергія і не збіралася таннець, толькі даражэе. Хто ж у нас у плюсе? Росатом. Ён засвоіў мільярды крэдытных долараў і будзе цяпер доўгія гады пастаўляць у Беларусь паліва для гэтай самай станцыі. Я зазірнуў справаздачнасць гэтай карпарацыі. Там усё добра. Леташняя выручка – 28 мільярдаў долараў. Прыбытак – 2,5 мільярды. Партфель замоваў – амаль 200 мільярдаў долараў. Выдатная кампанія. Толькі вось не нашая. Хрушчоўкі пастанавілі зносіць. Хто пастанавіў? Ізноў Лукашэнка. Так і сказаў, шмат у нас яшчэ вось гэтага жытла і паступаюць да мяне прапановы. І я пастанавіў зносіць. Але кажа, што не да канца. Як руплівыя гаспадары, давайце, маўляў, пакідаць падмуркі і будаваць на іх. Ад такіх прапановаў у прысутных спецыялістаў у вачах пацямніла. І калі ўважвалі прыгледзіцца да кадраў навінных праграмаў, яны, адмыслоўцы, нават крыху хісталіся ў гэты момант. І, магчыма, падтрымлівалі адно аднога. Настолькі моцны эфект стварыла рацыяналізатарская прамова нашага вусатага архітэктара. Хрушчоўкі – гэта, вядома, спадчына СССР. Меркаваны іх тэрмін эксплуатацыі скончыўся гадоў 5 таму, нават паводле самых аптымістычных падлікаў. Колькі іх у Беларусі? І ці атрымаецца ўладкаваць праблему гэткім кавалерыйскім наскокам? Хрушчоўкі – гэта было геніальна. Змардаваная краіна ляжыць у руінах. Разбурана 1700 населеных пунктаў. Патрэбная была тэхналогія хуткага і таннага будавання. Яны не маглі сябе дазволіць сталінскіх будоўляў з індывідуальнымі праектамі, са сценамі метровай таўшыні ды гарышчамі. Занадта дорага і доўга. І савецкія канструктары распрацавалі вось такое ідэальнае лего – савецкую будаўнічую ікею. Дакладна разлічылі мінімальныя сацыяльныя нормы, мінімальную адлегласць, неабходную для людскога жыцця, проста, каб разгарнуцца ды не пабіцца локцем аб сцяну. Не больш за тое. І гэта было танна. За кошт лёгкасці саміх будаўнічых канструкцій. Таўшыня міжпакаёвай перагародкі 4 сантыметры. Вонкавай – 8. Але хуткасць будавання. Зборка канструкцій – 15 дзён. Поўны будаўнічы цыкл – 45, паводле плану. Ідэальны развязак, што дазволіў забяспечыць нізкаякаснымі, маленькімі, але сваімі кватэрамі велізарную колькасць савецкіх грамадзянаў. Але
было и оле. Зернем на структуру нашего фонда житла. 270 миллионов квадратов. 29 квадратов на особу. Чем меньше нас, тем больше этот показник. Давайте поглядим на термин службы домов разных годов побудовы. Старенькие, довоенные и послевоенные. 125-150 годов. Нормативный час взноса после 2050 года. Хрущевки 50 годов. Панельные блоковые 9-16 поверховки 100 годов после 2070 года. Сучасные больше за 100 годов и монолитные, панельные и блоковые. Мы бачим, что термин життя хрущевок уже скончился. Нет, сами конструкции при правильной эксплуатации и капитальных ремонтах протривают еще и 20, и 30 годов. Не у их проблема. Конструкции только 20-30% от кошту самих будинков. А все остальное – это коммуникации, оздобление. И вот это все уже давно состарело, померло. Сегодня их ремонтуют, церуют, але это не меняет ситуации. Это морально состарелое житло. Сколько их хрущевок? 2700 будинков. Амаль 10 миллионов квадратных метров житла. От 270 миллионов. Это амаль 4%. Усяго лишь. Але размещенные они, как правило, у центральных, зручных частках наших городов. С доброй инфраструктурой, зеляниной. На знос треба 7 миллиардов долларов. Такую информацию давал Институт житла. Это только знос. Сколько треба грошей, как обеспечить новым житлом теперешних жихаров хрущевок? Белорусское законодательство предугледжевое вылучение каждому громадянину в выпадку вот такого выселения 15 квадратных метров житла у Минску, а у інших населенных пунктов больше. И по водле агульной практики, вот этой 10 миллионов метров перетворятся у 15 миллионов квадратов, какие треба будет дать. Просто тому, что у каждой из этих хрущевок знается такая колькость прописанных. Кольки это у грошах? Наш министр архитектуры меркует, что по 500 долларов. Но это у него так отрымливается, без улику инфраструктуры, выплатов за землю, кредитных ставок. Это голый будовничий себе кошт. Так лечит держава. И навод с этим коштом выходит еще 7,5 миллиардов. Как только переселить жихаров хрущевок и снести это побудову. Агулом 14,5 миллиарда долларов. У державы этих грошей нема. У державы сегодня черга на полепшение жильевых умов на 20 годов. И все выдатки на будование житла с державной допомогой миллионов так 700. Яны не отповедают этим задачам. Ці можно знайсти приватных инвесторов на такой суперпроект? Не. Занадто малая маржа. Я нагадаю, при теперішнім законе не больше за 5%. Не окупится. У Москвы с средним коштом 3000 долларов за метр окупится. А у нас с 1400 не. Не улезет. Ну и идея Лукашенки давайте сносить домы, але покидать подмурки дурное трезнение. Коли покинуть эти подмурки, то побудовать можно будет только такие же будинки на этих же местах. Подмурки інших не вытримают. Да и на во что это треба, коли подмурок каштует не больше, как 10% будинку. На во что? Нема сенсу. Так что ничего с этого не будет. Будет великий шум, змарнованные гроши на груду паперок, какая-нибудь важная державная программа, что скончится на первых 2-3 экспериментальных объектах. У нас таких много было. Цементовая галина, городы-сподорожники, мансардовые будования. Усё починалось так само, гучно. Але потом тихо сыходило ничто. Там у хрущевки треба зносить, але яны будут жить. Яшчэ долго. Покуль не изменится ситуация в Украине, и это не станет коммерцийно выгодным. Коли? Кто ж ведает? Вернемся до новин. Буслик, усё. Полетел наш буслик и понес с собой у дзюби миллионов гэтак 18 долларов. У гэтым выпадку я, ведомо, маю на увазе ведомую сетку крамов для детей с гэтую прыгожую белорусскую назву. На мінулым тыдні яе уласник, польская компания SDL, уладальник бренду «Какадрыла», заявила про списание як инвестиций у компанию, так и про терминованной дебиторской пазыки. Сума стратов
14 мільйонаў долараў. Яшчэ 4 мільёны гэта крэдыт Альфа-банку, які ён таксама спрабуе датэрмінова спагнаць у сувязі з падзеннем кошту закладаў. Паказнікі кампаніі падаюць даўно, але ў 2022 годзе з'явіліся ўсе прыкметы катастрофы. У трэцім сёлетнім квартале анлайн-продажы, што меліся расці, абваліліся на 64%. І кампанія прапанавала план ратавання ад банкруцтва. Ён прадугледжваў зніжэнне арэндных ставак, крэдытныя канікулы і, тут цікава, дазвол не выконваць указ пра памер гандлёвай нацэнкі. Памятайце, цэны стаяць. У нас адна траціна гандлю сёння працуе ў мінус. І буслік, гэта, ведаеце, толькі першая ластаўка. Што б вы, дарагія мае гледачы, выбралі? Крыху вышэйшыя цэны, інфляцыю і працоўны буслік або банкруцтва кампаніі? Палякам-то што, для іх вынік акцыі патанелі на 20% за тыдзень. І ўсё. А ў нас мінус працоўныя месцы, падаткі, да і банку давядзецца неяк кампенсаваць страты. Дай Бог бусліку здароўя, можа неяк выкруціцца. Яшчэ паляціць. І яшчэ тры навіны, за якія зачапілася маё вока. Беларускі выязны турызм дыхае вельмі кепска. Профільная арганізацыя падзялілася статыстыкай. Летась звыклыя беларусам Турцыю да Егіпет наведалі толькі 155 тысяч асобаў. Для параўнання, у спакойным 18 годзе 363 тысячы. Падзенне амаль у 2,5 разы. Не час адпачываць, відаць. Збор збожжа без уліку кукурузы завершаны. Ураджай ніжэйшы на 21% у параўнанні з леташнім. Мы расказвалі пра тое, што адбываецца цягам апошніх 3 месяцаў. І вось, жыта – мінус 41%, пшаніца – мінус 18%, ячмень – мінус 9%. Ураджай жа ў Літве і Украіне чамусьці не пацярпеў. Толькі ў нас нейкая прыродная анамалія. Вір. У нас яшчэ экспарт харчоў у грошах падае адсоткаў гэтак на 15. Але толькі нікому не расказвайце. А то ж зноў нейкага віцэ-прэм'ера звольніць. А беларуская мэбля актыўна прадаецца ў Еўропу. Так сцвярджае часопіс «Шпігель», паважаны між іншым выданні. Паводле звестак мытні, за першае паўгоддзе 2023 года мэбля з Беларусі ў Еўропу было пастаўлена амаль на 100 мільёнаў еўра. Асноўныя пакупнікі – Польша і Нямеччына. Аб'ёмы паставак практычна ўдвая меншыя, чым да вайны. Шмат у чым праз адмову ад закупаў кампаніі IKEA. Але і без яе ёсць ахвочыя і купляць, і прадаваць. Just business, як той казаў. І зноў рубрика Качанова. Яна зноў спрачаецца з Лукашэнкам. Так проста і сказала, выступаючы перад студэнтамі Акадэміі кіравання. Ідэолог мусіць любіць людзей. Як жа гэта трапна сказана. Але далей. Уводзіць яго, ідэолага, на кожным прадпрыемстве можа і не трэба. Гэта як, Наталя? Што за франдзёрства? Яшчэ 20 гадоў таму сам Лукашэнка на нарадзе з кіраўнічымі кадрамі зачытаў 20-старонкавы спецыяльны даклад з гэтай нагоды. Я перачытываў. Захістаешся там і пра Ірак, і пра фашыстаў, і пра якасць паперы. І ў канцы даручыў на кожным прадпрыемстве ўвесці пасаду намесніка для ідэалогіі. Так што вы тут гэта. Не трэба вертыкаль расхістваць. Наталя, выбарыш на носе. Ну, як жа без ідэолагаў? Без іх сеяць, асфальт класці, дзіркі ў джылі калупаць. Ідэалогіі ў нас няма, а ідэолагі мусяць быць абавязкова. Без іх нікуды. Антысемітызм – гэта хвароба. Грамадскае захворванне, калектыўнае памутненне розуму. Хварылі ўсе, прынамсі ў Еўропе. Адкрыйце Шэкспіра, пачытайце ягонага венецыянскага купца. Там вы знойдзеце выяву Габрэя Ліхвяра, якога паспяхова падманвае галоўны герой. Гледачы пляскаюць, усе шчаслівыя. Англія, канец 16-го стагоддзя. На мінулым тыдні загарэлася ў Махачкале. Натоп уварваўся ў аэрапорт, шукаў Габрэю. Ёсць пацярпелы. Бяда. Пуцін выпусціў звера на волю, дазволіў гвалт. Цяпер нельга вярнуцца назад. А што ж у Беларусі?
Я недавно был у музея истории польских габрэяў. Там есть згадки про самые сапраўдныя габрэйскія пагромы у беларускіх цяпер городах. Лідзі ды іншых. 100 гадоў таму. Так, добрых звычаяў беларускія грамадзяне, нашы з вамі продкі, паводзіліся не лепш за сённяшніх дагестанцаў. У іх былі некія свае матывы. Яны здаваліся тады абгрунтаванымі і слушнымі. А потым на першым гербе БССР надпіс «Пролетарі ўсіх краін, яднайцеся» быў напісаны на 4 мовах, у тым ліку на ідыш. А потым знік. Як зніклі і габрэі. Быў амаль 1 000 000 да вайны, пасля крыху менш за 200 тысяч. На пачатку 90-х 100 тысяч. Сёння менш за 20 тысяч. Кудысь яны падзеліся. Большую частку забілі. Вось тут, на гэтай зямлі. Частка з'ехала па лепшае жыццё, як толькі змагла. Яны і іхні нашчадкі сёння ваююць за самое існаванне незалежнай дзяржавы Ізраіль. Я асабіста не часта, але рэгулярна атрымліваю пагрозы менавіта антысеміцкага характару. Вы пачыталі б гэтыя тэксты. Пры гэтым я сам, як ні шукаў, не здолеў знайсці каранёў гэткага кшталту. Расейцы ёсць, беларусы, палякі. Габрэяў не відаць. Але ж хто ж іх каментатараў спыніць? Адкуль гэта ўсё? Глыбока паважаны мною Уінстан Чэрчыль на пытанне, чаму ў Англіі няма антысемітызму, адказаў, бо англічане не ўважаюць габрэяў разумнейшымі за сябе. Чаго і вам зычу. Такая сёння атмасфера. З вамі быў Александр Кнырович. Пабачымся праз тыдзень.